Добрый день, меня зовут Дарья. Я малодшы навуковы супрацоўнік Гродненскага гісторыка-археалагічнага музея. Зараз мы знаходзімся ў зале, якая прысвечана гісторыі Гродно ў 12-13 стагоддзях. Пасяленне ў сутоцы рэчак Гараднічанка і Нёман узнікла яшчэ ў канцы 10-го, пачатку 11-го стагоддзя. Ужо ў 12 стагоддзі Гродно становіцца цэнтрам Гродненскага княства. Макет, які зараз стаіць побач мяне, адлюстроўваць гэту эпоху. На гэты макет пайшло каля 6 месяцаў інтэнсіўнай працы, а аўтар Ігар Адасік улічваў археалагічныя, этнаграфічныя матэрыялы, узровень тэхналогій і здольнасці будынкам на 12 стагоддзя, а таксама рэгіянальныя асаблівасці дойлідства. Вынік яго працы мы зараз разгледзім. Драўляныя абарончыя сцены знешняга кальца 12 стагоддзя уяўляюць сабой двухрадковыя зрубы клеці вышынёй каля 2,5–3 метра. Зверху знаходзіцца баявы насціл, пакрыты колатымі дошкамі, падобна маставым. А баявы частакол з бярвенню амаль вышэй за чалавечы рост. Зрубы напаўняліся грунтам, камянямі, глінай, а знешні бок клеці выкарыстоўвалі ў гаспадарчых мэтах. Таксама ў клецях маглі знаходзіцца і печкі. Жыллё гарадзенца 12 стагоддзя было невялікім, прыкладна 4×4 метра, і абагравалася яно па-чорнаму. Гэта значыць, дым выходзіў праз ваконныя, дзвярныя праёмы або праз шыліны пад дахам. Двор гарадзенца складаўся з жытла і некалькі гаспадарчых пабудоў. А ўжо двор князя, які знаходзіцца ў іншым кальцы дзедзінца, мае свае асаблівасці. Акрамя княскага пакоя з асабістымі пакоямі існуе яшчэ адна пабудова, а гэта сенцы. Сенцы выкарыстоўваліся ў мірны перыяд для вырашэння дзяржаўных пытанняў, перамоў, урачыстых мерапрыемстваў, а ўжо падчас аблогі сенцы выкарыстоўвалі ў якасці данжона або вежы апошняй абароны. Цікавы факт, што на княскім доме можна разглядзець невялікіх галубоў, якія буркуюць. Іх памер складае 1,5 мм. Нельга не ўпамянуць яшчэ і працэс будаўніцтва ніжняй царквы. У аўтара на яе ўшоў каля месяца працы.